Добра, што падыходзіце. Чакаю. Ага. О, прывітанне, дзяўчынкі, хлопчыкі. Прапаную вам сёння глядзець наш добраранак у рукавіцах. Ну, дзе вы? Артём і Лесік. Чакаю. Добрага ранку ўсім. І табе, Касечка, прывітанне. Прывітанне. А вы малайцы. Малайцы, што мою просьбу выканалі і ў рукавіцах прыйшлі. Прыйшлі, але не разумеем, чаму нам нельга іх здымаць. Што ты зноў прыдумала, Кася? Гэта не я прыдумала, гэта да мяне прыдумалі. Сённяшні дзень днём рукавіцы назваць. Лічыш, калі мы будзем у рукавіцах добраранак весці, дык усе пра гэта даведаюцца? Ну, вядома. А хочаце, я знайду цікавую інфармацыю пра рукавіцы? Давай, а мы пакуль мульцік з гледачамі паглядзім. Сябры, тыя, хто толькі што да нас далучыўся, вы здзіўляецеся, што бачыце нас у рукавіцах? Не, на вуліцу мы не збіраемся пакуль ісці. Проста пра гэтую карысную рэч размовы сёння вядзем. Ну што, Лесік, знайшоў цікавую інфармацыю пра рукавіцы? Знайшоў. Слухайце, першыя вядомыя навуцы рукавіцы знойдзены ў грабніцы Тутанхамона. Ого, а як яны выглядалі, тыя рукавіцы? Як два мяхі для рук. Значыць, фараоны таксама рукавіцы насілі, каб ручкам было цёпленька? І не толькі. Рукавіцы людзі насілі, каб рукі не запэцкаць, каб не абпаліць іх падчас ежы. І малюнкі на рукавіцах рабілі не простыя, а з патаемным зместам. Напрыклад? Напрыклад, малюнак рыбы быў сімвалам ураджайнасці, ланцужок з ромбаў абазначаў дрэва жыцця, крыж, агонь ці сонейка. Ой, як незвычайна! Самымі умелымі майстрамі рукавіц здаўна лічыліся італьянцы, іспанцы і скандынавы. Менавіта са Скандынавіі да нас і прыйшло майстэрства вязання на спіцах. О, моя бабуля таксама можа на спіцах рукавіцы звязаць. А дарэчы, першымі, хто ўзяў у рукі спіцы, былі не жанчыны, а мужчыны. Не можа быць такога! Яшчэ як можа. Потым і жанчыны навучыліся вязаць і сталі вядомымі майстрыхамі. А я чуў, што спачатку на Русі рукавіцы насілі толькі простыя людзі. Гэта так? Так, Артём, у баяр ці шляхціцаў раней была адзежа з доўгімі рукавамі, якія хавалі рукі ад холаду. А пасля рукавы сталі карацейшымі, і людзі таксама пачалі насіць рукавіцы і пальчаткі? Правільна, Кася. У розных кутках рукавіцы называлі па-рознаму. Валянкі, катанкі, пляцёнкі, звязні. Па спосабу іх выраблення былі яшчэ махнаткі і шубніцы. Гэтыя з футры розных жывёл рабіліся? Так, Артём, маеш рацыю. Зараз рукавіцы так жа любяць насіць, як і раней, бо ў іх цёпленька і утульненька. У мяне рукавіц цэлых 5 пар пад розную адзежу. Да ты ў нас, Кася, вядомая модніца. Ну, вядома, я ж дзяўчынка, а яшчэ я вельмі люблю мульцікі. Намякаеш, што час гледачамі мульцік глядзець? Ага, мультфільм, сябры, а пасля віктарына па ім. Добрая прапанова, давайце глядзець. А зараз, увага, абяцаная віктарына па мульціку, які вы толькі што паглядзелі. Мы тут палічыліся, і выпала першае пытанне Артёму задаваць. Давай! Значыць так, пытанне ў мяне такое. Куды пінгвіня паклаў свой паруснік? Ой, я ведаю. І я ведаю. Тады адказвайце разам. 3, 4. У бутэльку! І гэта правільны адказ. А другое пытанне будзе ад Касі. А можа памяняемся, Лесік? Я ж люблю трэцяе пытанне задаваць. Ну, калі ласка. Кася, на што мы тады лічыліся? Ты другая і кропка. Ах, вось вы якія прынцыповыя. Кася, ты будзеш пытанне задаваць? Ці ў мяне яшчэ адно ёсць? Ну, вядома,
буду. Так, назовите мне варэнне, якое прапанавалі Машы есці, каб хутчэй паправіцца. Ха, яго ўсе ведаюць, нават і без мульціка. Малінавае, якое ж яшчэ? І апошняе пытанне, якое толькі для нашых гледачоў. Яго пашасціла сёння разумніку задаваць. Дзяўчынкі і хлопчыкі уважліва слухаюць цябе, Лесік. А пытанне маё такое. Намалюйце таго, каго выцягнуў з капелюша фокуснік-мядзведь, калі Машы цырк паказвалі. Малюнкі свае з правільным адказам дасылайце ў Добраранак. Нагадваем нашы адрасы. Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці можна на электронны адрас нам свой ліст даслаць. dobraranok.tv@gmail.com. Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Так што спяшайцеся. А зараз глядзім яшчэ адзін мульцік. А можна таксама пра цырк? Ёсць у мяне такі. А я б таксама ў цырку хацела б працаваць. І кім? Ну, дрэсіроўшчыцай, вось кім. А што, прыгожая была б з мяне дрэсіроўшчыца. О, з намі хтосьці пагутарыць хоча. Ага, якая-небудзь прыгожая дзяўчынка ці хлопчык. Я за дзяўчынку. Зараз убачым, хто гэта. Здравствуйте. Привітанне! Меня зовут Зубок Настя. Я учусь в средней школе номер 69 в 6 Б классе. Если можно, я хочу передать привет всему своему классу, 6 Б, и, конечно же, учителям. Привет! А сейчас я загадаю загадку, а вы попробуйте ее отгадать. Хорошо? Я с ней очень хорошо дружу. Она очень любит бегать по огородам и любит путешествовать. Мы берем всегда ее с собой в деревню. Она там очень любит есть и очень любит бегать, прыгать и со мной скакать. Она катается и в коляске, и в гамаке. А еще она очень-очень любит есть. Она ест самые изысканные блюда. Морковку, капусту пекинку. И представляете, летом арбуз без семечек. Она морская, но не волк. Она похожа на того, кто хрюкает, но не хрюкает. У нее черненькие глазки и красивенькая мордочка. А зовут ее Рыжуха. Угадайте, кто же это? Цудоўная разважалка, Ася. Сябры, вы здагадаліся, пра каго толькі што расказвала Ася? Я ведаю. І нашы гледачы правільныя адказы даюць. Гэта марская свінка, так, Ася? Вы правильно догадались, это морская свинка. Это и есть моя подружка. Цікавая істота. Дзякуй табе, Ася, за такую добрую разважалку. Спадзяемся, ты яшчэ не адзін раз з намі на сувязь выйдзеш з новымі разважалкамі. Мы будзем чакаць. Хо, а я придумала, каго я магу дрэсіраваць. І каго? Марскую свінку. Я буду з яе цыркавую зорку рабіць. Кася, перш чым заводзіць якую-небудзь жывёлу, неабходна пра яе даведацца. Дык мы ж даведаліся. Нам Ася ўсё пра марскую свінку расказала. Я думаю, інфармацыі недастаткова. І я так думаю. Ну, тады зробім вось што. Ты, разумнік, хуценька новую інфармацыю пра марскіх свінак шукаеш. А мы пакуль мульцік глядзім. Ну добра, ведаеш, ты не адчэпішся. Я за працу. А мы за мультик. Сябры, пакуль мы з вамі мульцік глядзелі, наш Лесік дадатковую інфармацыю пра марскіх свінак шукаў. Справа ў тым, што наша Кася вельмі хоча завесці сабе такую сяброўку. І хачу, бо буду з ёй у цырку выступаць. Вы інфармацыю слухаць будзеце ці не? Вядома будзем, пачынай. Значыць так, уявіце сабе, што продкі марскіх свінак былі вельмі вялікімі, Якімі вялікімі? памерам з быка, і важылі яны да 700 кілаграмаў. Ну і ну. Уявіць сабе такога не магу. Ха, добра, што зараз марскія свінкі маленькія і пушыстыя. Гэта так, а яшчэ яны вельмі таварыскія жывёлы, запамінаюць свае імёны, любяць сядзець на руках і мурлыкаюць, калі іх гладзяць. Як кошкі. Цудоўна. Мне гэта падыходзіць. Я люблю ласкавых жывёл.
Калі ў марскіх свінак добры настрой, яны пацягваюцца і скачуць. Клас! Зусім як я. Будем скакать разом. А яшчэ марскія свінкі адрозніваюць колеры. А ваду яны любяць? Не, нягледзячы на сваю назву, гэтыя мілыя жывёлы ваду не любяць. Нічога страшнага. Я паступова навучу свою марскую свінку і ўмывацца, і плаваць. Вось убачыце. Не сумніваемся, Кася. Ну а зараз давайте з гледачамі развітвацца. Ужо? А яшчэ ты пра марскіх свінак раскажаш мне, разумнік? Раскажу, але не зараз. Сябры, няхай дзень сённяшні будзе цікавы і насычны. Сонечны і вясёлы. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку, у нашым добраранку. Не правда?